Драматычная гісторыя і сумны фінал. Мазырская блогерка і актывістка некалькі гадоў заставалася ў Беларусі, хаваючыся ад сілавікоў. Паліна Зыль у 2020-м падтрымала пратэсты і нават трапіла на суткі. Пасля яна адышла ў цень, але заставалася ў Беларусі. Пазней стала вядома, што і Паліна, і яе хлопец Максім Шуканаў абвешчаныя сілавікамі ў вышук. Некалькі гадоў яны паспяхова хаваліся, пазбягаючы кантактаў з беларускімі дзяржаўнымі органамі. Аднак урэшце пары ўсё ж давялося звярнуцца да медыкаў, бо пасля таго, як быў арыштаваны бацька Максіма, у хлопцаў узмацніліся праблемы са здароўем. Незразумела, ці Максіма і Паліну зафіксавалі камеры ў грамадскіх месцах, ці сілавікам трапіла інфармацыя пра іх зварот да медыкаў, але ж у выніку пару затрымалі проста на вакзале ў Мінску. Цяпер Паліне выставілі абвінавачванні ва ўдзеле ў пратэстах і датычнасці да экстрэмісцкага фарміравання. Яна чакае суда ў СІЗА. Інфармацыі пра вызваленне яе хлопца няма, таму хутчэй за ўсё ён таксама ў следчым ізалятары.